Ісус Христос, паважаныя радыёслухачы. Сёння з вами Ольга Хілько. Я вельмі радая зноў быць у студыі, бо вельмі даўно ўжо не была разам з вами. І сёння прыехала да вас не адна, прыехала са сваімі сябрамі добрымі, з якімі мы разам спяваем. І сёння будзем менш размаўляць, але будзем больш спяваць, бо прывезлі для вас такі калядны радасны канцэрт. І прадстаўлю вам сваіх сяброў, вы ўжо іх добра ведаеце, бо яны мяне заўсёды падтрымліваюць. Гэта Ядвіга Богданович, яе муж Анатолій Лазарчук. І таксама яшчэ у нас новы цікавы наш сябар, гэта Антон Юхнавецкі, які нам будзе дапамагаць з перкусіяй. Вось, і прапаную вам ужо нашы святочныя калядныя спевы і будзем пачынаць. Так, пачнем з каляднай, так. То называйце, да? Гэта спеў будзе калядны? Калядная, так, музыка Толя Лазарчук, а словы Алена Козлович-Устиловская. Зорка светлая, молоденькая, для людей усіх шчыра ветлая, бетлеемская, зорка шчасная, до Христа вела стежкой радостной. Сердце полнится, что надеяю, словами Тебе, Христе, верую, до Христа дойде, сёння гэта жа, и указывае на найлепшага, Бога вернага, Бога вечнага. Спадзяюся, што вам ужо перадаўся наш такі калядны радасны настрой. І у тэму зоркі я таксама заспяваю наступны спеў. Спадзяюся, што вы будзеце разам з намі спяваць, бо гэта вядомы спеў. Ён называецца «Колькі зорак на небе ясных». Паспрабуем, так. Да, і хацела яшчэ сказаць, што сёння я не толькі вядоўца, але таксама і выступоўца, бо усе мы тут разам і спяваем, і Бога праслаўляем. Нават вершамі загаварыла. І так спяваем разам. Колькі зорак. Колькі зорак на небе ясных, толькі адна захапляе мяне, што нарадзілася ноччу ясная дзіўнай навінай Бэтлееме, што нарадзілася ноччу ясная дзіўнай навінай Бэтлееме. Глорія голас нясецца з вышыняў, ангелы вестку для нас прынеслі.
народил найновинай Бетлееме. І ми працягваем наш святочную праграму. І наступны спеў заспявае Ядвіга Богданович, і ён будзе называцца У гэтую святую ноч. Словы і музыка мае, і грае Анатолій Лазарчук. Хтосьці прыходзіць і праходзіць, голас зорак, як малебен у храме, вуліцы гарадоў сняць вечнасць. У гэтым холодным свеце душу грэе святая ноч. Да небёсаў сёння так блізка, простора у вачах, твой спакой. Мовчанне кожнае пачута, і не спяшаецца час у гэтую святую ноч. Мы спадзяёмся, што ў вас радасць ад святой ночы, якая ўжо наступіла. Яна засталася ў сэрцы, вы яе нясеце разам з гэтым светам, які нам падарыў Христос, які нарадзіўся. І мы працягваем. Наступны спеў заспяваю я, ён называецца «Слова Божие». І хачу сказаць пра гэты спеў, бо ён такі новы, яшчэ ніколі яго не выконвалі, можна так сказаць. Яго пераклала з ангельскай Святлана Герасімович, таму паспрабуем падзяліцца з вамі гэтым спевам. Слово Божие наш свет створила, Слово Божие с неба до нас ишло. Радость небесов темру пробила, и любовь час народиться пришел. Слово Божие полное ласки, слави Господа, сярод нас прибыло. Христос народился, ён царь спрадвечный, правды владар, и мы славим Яго.
спявай алелуя Слову Божому. Приди, поклонися, правдам схилися, спявай алелуя Слову Божому. Спявай алелуя, спявай алелуя, спявай алелуя, бо Він збавив тебе. Приди, поклонися, правдам схилися, спявай алелуя Слову Божому. Йона хнец Божий взяв рахи свету, каб ты были у им одно. І ми співаємо далі. І Ядвіга зараз нам виконає спів наступний, який буде називатися. Запалія є, і є ще така назва є у гэтым спеве. Зорка любов. О. Так яка назва все ж таки першісна? Дві назви. Дві назви. А откуль дві назви? Для музиків Запалія є, Ага. а для усіх остальних любов. Розкажи, Зорка Ядвіга, крышечку про гэту спів. Гэта твой спів особистий? Так, гэта мой асабісты спеў. Я напісана вельмі даўно. Нават з рыбамі іх спявалі калісьці на канцэрце. Так што я думаю, што з намі хтось нават і заспявае разам. То вядомы спеў, да, спяваем. Ну так, трошки вядома. Вось аднойчы Бог прыйшоў, і калі што не зразумеў ніхто, але сярод мільёнаў зор засвяціла зорка, зорка любоў з разам запаліяе, запаліяе, запаліяе. Святого того заливає світлом усіх і усон. Може, до Бога спозняється, хто запалив їм зорку, зорку любов. Хей, запаліяє, запаліяє, Мне як хочацца так працягнуць гэта запальванне зорак і сэрцаў нашых і пажадаць нашым слухачам, каб яны таксама ад нас запальваліся нашай энергіяй, нашай любоўю і таксама, каб іх сэрцы напаўняліся Божай любоўю, якая прыносіць спакой і радасць. Вось мне неяк хочацца, каб Анатолій нейкае пажаданне сказаў нашым слухачам, бо ён толькі іграе да іграе. Можа, штосьці яго таксама на сэрцы ёсць для людзей. Да. Ну,
Наверное, вот из наболевшего, скажем так, да, почему-то хочется пожелать побольше энергии для воплощения задуманного, но не реализованного, может быть, в этом году уходящем, для того, чтобы все получилось в будущем из того, что задумано. Мы вам жадаем, посылаем гэты такі добрую вестку, што ўсё адбудзецца, але трэба У наступны год. у наступны можна ўжо пачынаць у Да, гэтым начинать годзе. уже можно, конечно. А я падзялюся з вами таксама сёння ў эфіры, бо сёння таксама адна з маіх мар здзейснілася амаль ужо. І таму хачу сёння вам прэзентаваць свой новы спеў «Нараство», які быў напісаны год таму назад. Ну, сказаць вам, што мары яны ўжо так хутка здзяйсняюцца, трэба задумаць, і яно збудзецца, і ўжо сёння можам нешта мяняць. Гэты спеў з радасцю зараз за вас заспяваю, музыкі падыграюць, і спадзяюся, што ўжо скора пусцім таксама на Ютубе гэты спеў, можа, па-іншаму крышачку яго ўпрыгожым. Але слухаем і таксама дасылаю вам свае самыя шчырыя пажаданні, бо Христос нарадзіўся, і у кожны дом ён прынёс радасць свайго нараджэння, святло, сваю любоў, якая нас падтрымлівае, і ніколі у нас ніхто гэтага не забярэ, бо гэта нашае. Таму спадзяюся, таксама словы просты будзеце дапамагаць мне. Нараство, Бог прыходзіць кожны дом, надзею аднаўляе нараство. Нараджаецца жыццё, і любоўю нас збаўляе нараство. Адкрывайце вашы сэрцы нараство. Бог напоўніць сваёй ласкай і добром. Езус нарадзіўся, радуйся, зямля. І спявайце яму разам все хвала. І спявайце яму разам все хвала. Нараство, слова сталася святлом, пасялілася між намі нараство. Нараство, всюды побач хараством, исполняюцца жаданні нараством. Открывайте ваши сердцы нараство. Бог наполнит своей лаской и добром. Иисус народился, радуйся, земля. И спявайте ему разом все хвала. Открывайте ваши сердцы нараство. Бог наполнит своей лаской и добром. Иисус народился, радуйся, земля. И спявайте ему разом все хвала. И спявайте ему разом все хвала. Ну вось, і новы спеў вам прэзентавалі. Віншуем, да, віншуем, і няхай вашыя жаданні таксама спаўняюцца. Не пераставайце марыць, бо мары здзяйсняюцца. І напрыканцы, да, ўжо Ядвіга нам заспявае. Не, ну разом заспеваем. Такая калядка ля Бэтлея, все добрые ведаюць. Классная такая. Гэта польская ці гэта беларуская? Што гэта? Чыя калядка? Гэта пераклаў ксёндз Дзеніс Шастаковіч, які працуе ў Фаніпалі, з польскай мовы, так. Я думаю, што такая народная песня. Добра, паспяваем разам. Спяваем разом, так.
зорка понад ним горит. Шле анёл невинный ясностью долину, с доброй весткой он летит. Шле анёл невинный ясностью долину, с доброй весткой он летит. Пастушки бегут там, жена сене творца сам. Там, кого витали, анёлы спевали, хвалу Богу, спокой вам. И повторяю. Там, кого витали, анёлы спевали, хвалу Богу, спокой вам. За семи реки еде знатный Бог. Там, кого видали, анёлы спевали, славу Богу, спокой вам. Короли с дарами поспешали сами, пастушков витали для Бетлея поле спить. Зорка понад ним горит. Шле анёл невинный ясностью долину, с доброй весткой он летит. Ось на такой цудоўнай ноце, да, мы будзем завершаць наш такі невялічкі канцэрт. Дарагія слухачы, мы вам жадаем супакою ў сэрца, радасці, каб святло Хрыста ўсё перамагло ў вашым жыцці. І зараз прапаную такі экспромт, бо увесь гэты эфір сённяшні гэта такі вялікі экспромт. Я прапаную кожнаму зараз па чарзе нейкія пажаданні выказаць, і першым пачне Антон, бо ён далёка нешта ад мікрафона і думае, што яго гэта не закране. Але, Антон, крышачку, да, для наших слухачоў. Да, я надеялся, что не зацепит. Но зацепило. Как только что прозвучало, покоя в сердце, радости в душе. И, как звучало еще раньше, исполнение мечт. А главное, работы над этими мечтами, соответственно, их исполнение через работу. Дякую. Тут цяпер перадаю эстафету Ядвігі. Да праслаўлення, каб у новым годзе да вас прыйшло штосьці новае, шчаслівае, радаснае. І, ну так. Шмат цікавага, Шмат цікавага, новага. так. Анатолій, яшчэ вам выпал Да, шанец добавить до своих пожаданняў. Счастье, гармонии с окружающим миром. Я бы вот так, наверное, резюмировал бы. С природой, со Вселенной, да. Но это уж слишком широко, но почему бы и нет. Для того, чтобы был на душе тот же покой, да. И счастье.
бо бачыце, колькі ўсяго вам пажадалі нашыя госці. Я таксама сёння і ў ролі і вядоўцы, і госця, і таму я з радасцю ўсё гэта падтрымліваю, усе гэты пажаданні, і таксама хачу вам усіх Божых ласкаў пажадаць, бо з Богам няма нічога немагчымага, і як ёсць такая добрая фраза у маім спеве, што усё можа любоў твая, і мы будзем верыць і у гэтую Божую любоў, якая можа ўсё, якая можа нас ацаляць, якая можа нас аздараўляць, напаўняць, і ўсё можа. І з Богам мы вельмі моцныя. І яшчэ хачу напрыканцы вас заахвоціць, дарагія нашы слухачы, падпісвацца на наш YouTube-канал. Для развіцця радыё гэта вельмі важна. Я думаю, што вы можаце зрабіць такі падарунак сваім блізкім, сябрам, якія таксама нас могуць падтрымаць, і больш людзей змогуць таксама парадавацца і пазнаць Бога, і напоўніць свае сэрцы і дамы спакоем. Таму на гэтай вясёлай ноце радаснай мы з вамі развітваемся. Дзякуем вас. Яшчэ раз віншуем вас з Божым нараджэннем, з калядамі і з надыходзячымі астатнімі святамі. З Богам! Малітва за айчыну паводле святога Яна Паўла II.